Sercom pokornym z miejsca świętego nasze modlitwy wznosimy do Boga z любов'ю szczerej, duszą udziacznej перед Христоwej, ахвярой збавчай. З любов'ю щирой, душою вдячной, перед Христовой, ахвярой збавчай. Віру живую, ли Божа у серці, Духа Святого дай Твоим детям. Край нашей семьи дари спокоем, как зберегли мы все, что святое. Край нашей семьи дари спокоем, как зберегли мы все, что святое. Души с надеей до Тебе взносим, прими молитвы, мы Тебе просим. Дозволь завсёды Тебе служить, а потом вечно в небе хвалить. Дозволь завсёды Тебе служить, а потом вечно в небе хвалить. У ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Амин. Пан з вами. И с Духом Твоим. Дорогие браты и сестры, сегодня у литургии Костела вспоминаем святого Бернарда, славного аббата з Клерво, так само доктора Костела. Праз его заступництво будем узносить наши молитвы до доброго и милосердного Бога. Я гэтую святую імшу ахвярую у інтэнцыі святой памяці памерлага Яна Ластовскага ў 6-ю гадавіну пасля яго смерці, давяраючы яго Божай міласэрднасці, просячы аб дараванне грахоў, правінаў, людской слабасці, каб добры Бог дазволіў яму цешыцца хвалою збаўленых у нябесным валадарстве. Таксама заахвочваю сёння памаліцца за нашу спадарню Ганну, арганістку, якая сёння святкуе свой дзень нараджэння. Ось, каб ей добра гралася, нота добра гучала, і каб мы з яе дапамогай таксама маглі праслаўляць Пана Бога сваім спевам. Перапросім Пана Бога за ўсе нашыя грахі, недасканаласці нашага жыцця, каб мы маглі годна ўдзельнічаць у гэтай найсвяцейшай ахвяры. Спавядаюся Богу ўсемагутнаму і вам, браты і сёстры, што зграшыў я вельмі думкаю, словам, учынкам і занядбаннем. Моя вина, моя вельмі вялікая вина. Таму прашу найсвяцейшую заўсёды Панну Марыю, усіх анёлаў і святых, і вас, браты і сёстры, памаліцца за мяне да Пана Бога нашага. Няхай змілуецца над намі Бог усемагутны, адпусціўшы нам грахі, давядзе нас да жыцця вечнага. Амин. Пане, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Молимся. Милосердный Боже, святому аббату Бернарду Ты даў ласку быць святлом у Твоим костеле и отдана служить справе Его одноулетня. Праз заступництво святого ученика мы наполнены тем же духом рупливости, об Твоим доме
жылі ў светле дзяцей Божых, праз Пана нашага Езуса Христа, Твайго Сына, які з Табою жыве і валадарыць у еднасці Духа Святога, Бог праз усе векі вечныя. Амен. Чытанне кнігі мудрасці Сіраха. Хто баіцца Пана, будзе рабіць дабро, а хто трымаецца закону, здабудзе мудрасць. Як маці яна выйдзе насустрач яму, і як маладая жонка прыме яго, накорміць яго хлебам разважнасці і вадою мудрасці напоіць яго. Ён абапрэцца на яе і не сагнецца, даверыцца ёй і не зведае сораму. Яна ўзвысіць яго панад бліжнімі яго і на сходзе адкрые яму вусны. Ён знойдзе радасць і вянок весялосці і атрымае ў спадчыну вечнае імя. Гэта Слова Божае. Дякуем Пану Богу. Навучы мяне, Пане, Тваім пастановам. Навучы мяне, Пане, Тваім пастановам. Як юнак захавае беззаганным свой шлях, захоўваючы Твае словы. Усім сваім сэрцам я Цябе шукаю. Не дай мне адхіліцца ад Тваіх запаведзяў. Навучы мяне, Пане, пастановам. У сэрцы маім я схаваў Тваё слова, каб не зграшыць перад Табою. Благаслаўлёны Ты, Пане, навучы мяне Тваім пастановам. Навучы мяне, Пане, Тваім пастановам. Я пералічваю сваімі вуснамі все прысуды Тваіх вуснаў. Шляху сведчанняў Тваіх я радуюся больш за ўсе багацці. Навучы мяне, Пане, Тваім пастановам. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Заставайцеся ў маёй любові, кажа Пан. Хто застаецца ува мне, той прыносіць багаты плён. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Пан з вамі. З Духом Твоим. Читання Святого Євангелія паводле Яна. Хвала Табе, Пане. У той час Езус узняў свае вочы да неба і маліўся такімі словамі. Ойче святы, не толькі за іх прашу, але за тых, хто паверыць у мяне паводле слова іх. Каб усе былі адно, як Ты, Ойче, ува мне і я ў Табе. Каб яны былі ў нас, каб паверыў свет, што Ты паслаў мяне. І славу, якую Ты даў мне, я даў ім. Каб былі адно, як і мы адно, я ў іх, а Ты ўва мне. Каб былі з'яднаныя ў адно, каб свет пазнаў, што Ты паслаў мяне і палюбіў іх, як палюбіў мяне. Ойче, хачу, каб тыя, каго Ты даў мне, былі са мною там, дзе я, каб бачылі славу маю, якую Ты даў мне, бо палюбіў мяне перад заснаваннем свету. Ойче справядлівы, свет Цябе не пазнаў, а я пазнаў Цябе.
і гэтыя пазналі, што Ты паслаў мяне. Я абвясціў ім Тваё імя і абвяшчаць буду, каб любоў, якой Ты палюбіў мяне, у іх была, а я ў іх. Гэта слова Пана. Дорогие браты и сестры, у сённяшнім першым чытанні мы пачулі чытанне з кнігі мудрасці Сіраха. Хто баіцца Пана, будзе рабіць дабро, а хто трымаецца закону, той здабудзе мудрасць. У рэфрэне рэспансарыйнага псальму мы спявалі «Навучы мяне, Пане, Тваім пастановам». Дорогие браты и сестры, заўважце, нязменнае Святое Пісанне працягвае казаць, што мудрасць чалавека, яго найлепшыя якасці, якія ён можа здабыць, звязаныя з яго розумам, яны ляжаць у пастановах Божых. Святое Пісанне заахвочвае давяраць сваё жыццё Божаму закону. Мае дарагія, калі мы прыглядзімся да сучаснага жыцця, мы ўбачым, насколькі якая велізарная пропасць паміж тым, што прапануе сёння чалавеку свет, а тым, што прапануе Бог і Святое Пісанне. Сучасны свет штораз часцей гаворыць пра тое, што Слова Божае не актуальнае. Яно не пасуе да сённяшняга часу. Яно не можа быць захаванае, таму што наступілі іншыя часы, наступіла другое жыццё, і гэта нам усё не адпавядае. Аднак, мае дарагія, варта ўсё ж такі застанавіцца, што значыць наступілі другія часы, што значыць не адпавядае. Заўважце, шматлікія законы, альбо права, альбо наказы Святога Пісання, яны маюць досыць універсальны характар. Заўважце, не ведаю, што павінна было б стацца ў свеце, каб у гэтым свеце мы сказалі, што забіваць, напрыклад, гэта добра. Не ведаю, што павінна стацца, каб мы сказалі, што перастаць шанаваць сваіх бацькоў гэта добра. Каб сказаць, што хлусіць, падманаваць, крыўдзіць, нішчыць, паневяраць, прыніжаць другога чалавека гэта добра. Не ведаю, ці гэтыя часы аж настолькі змяніліся. Можа, сённяшні свет хоча, каб мы так думалі. Вельмі часта, праўда, адносна сужанства змяніліся часы, бо вось так цяпер людзі жывуць, але я не ведаю, ці хтосьці перастаў хацець чуць гэтую упэўненасць у заўтрашнім дні, прысутнасць чалавека, які побач, які жыццё сваё аддасць за свайго сужанца. Я думаю, што нічога не змянілася. Мае дарагія, пытанне яшчэ зноў ж такі, як мы глядзім на закон Божы. Вельмі часта чалавек спатыкаецца з такой праблемай, што закон Божы для яго становіцца якойсьці прынукай, прымусам, абмежаваннем. Зноў ж такі, ці можа выглядаць так хрысціянства? Гэта зноў ж такі вялікае пытанне, ці гэта яшчэ хрысціянства, альбо найчасцей праблема ў тым, што чалавек не бачыць перад сабой мэты. Ён не ведае, навошта яму ўсё гэта. Ён не хоча пазнаваць Бога і ўнікаць. Больш таго, ён не хоча нават ведаць гэты закон. Мае дарагія, як бы там ні было, але вельмі часта, калі пры якойсьці аказыі, катэхезы ці чагосьці,
я спатыкаюся з дарослымі людзьмі, ну, паверце, гэта скарэй выключэнне, калі гэтыя людзі ведаюць 10 Божых наказаў на памяць. У большасці. Гэта скарэй выключэнне. Як можна казаць тады, што Божае права састарэла, калі мы нават не ведаем яго часам? Мае дарагія, у сённяшнім таксама чытанні мы гаворым, што гэтая мудрасць будзе апораю для чалавека. Чалавек не сагнецца, даверыцца ей і не зведае сораму, яна узвысіць яго. Зноў ж такі, пра якое ўзвышэнне мы гаворым. Не так даўно мы святкавалі урачыстасцю небаўзяцця Найсвяцейшай Панны Марыі. Я там падкрэсліваў, што узвышэнне Найсвяцейшай Багародзіцы, яно зноў ж такі не ляжыць у катэгорыях сучаснага свету. Гэта не было вялікае жыццё па мерках сённяшняга свету. Яна нічога надзвычайнага не зрабіла. Простая, пакорная дзяўчына, жанчына, якая пражыла сваё жыццё сціпла, пакорна, у малітвах за свайго сына, перажыўшы вялікую боль і ўтрату свайго сына. Гэта не было вялікае жыццё па мерках сённяшняга свету, але Касцёл называе яго вялікім. Зноў ж такі, якія мэты мы тады пераследуем? Мае дарагія, варта над гэтым застанавіцца, варта задаваць сабе такія пытанні. Варта прынамсі хацець зразумець нашую веру. Зразумець Святое Пісанне, калі яно гаворыць, што у законе мудрасць, то ў чым гэтая мудрасць? Варта пытаць сябе пра мэту нашага пілігрымавання, нашай веры. Навошта нам гэта ўсё? Дзеля чаго мы гэта робім? Шматлікія заказы, наказы, абмежаванні. Разумееце, я, можа, прывяду такі прыклад. Зрэшты, вельмі часта бывае такое. Чалавек прыходзіць да споведзі, пачынае спавядацца і кажа: ну, якія там у мяне грахі? Ну, да касцёла не хадзіў, а так больш грахоў не маю. І робіцца такое ўражанне, каб не гэты наказ хадзіць да касцёла, так чалавек-то і ўвогуле святы быў. Але ж ёйчкі, касцёл з'явіўся на ягоным шляху да святасці і сказаў: мусіш хадзіць да касцёла. І ён, бядак, не можа спрастаць гэтаму наказу і чуе тут грэшнасць. А больш ні ў чым. Мае дарагія, разумееце, гэта якоесьці татальнае непаразуменне. Гэта настолькі далёка ад хрысціянскай веры. Хоць гэта ўсё адбываецца ў касцёле, пры канфесіянале, на святой імшы, але гэта не мае нічога агульнага з той навукай, якую Езус Хрыстос даваў чалавеку. У канкрэтным гэтым адызаляваным выпадку. Таму што калі чалавек спавядаецца з таго, што не быў у нядзельную святую імшу, перажываючы гэта, то гэта добрая справа. Мае дарагія, і таму вось гэтая мудрасць, калі мы яе шукаем, то у чым і як? Паверце, мы ніколі не дазволім свайму розуму прыняць гэтую праўду, што Божыя наказы нясуць мудрасць, калі мы не будзем разумець, што, як і навошта. Таму сёння Касцёл дае нам прыклад святога Бернарда. Чалавек, які прысвяціў сваё жыццё Касцёлу веры, чалавек выключнага інтэлекту, бо, як бачым, ён мае гэты тытул доктар Касцёла. Насамрэч, толькі некалькі чалавек у гісторыі Касцёла зазначыліся гэтым тытулам. Але заўважце, ці гэты тытул яго вёў да ўзвялічвання яго над другім чалавекам? Не, ён прывёў яго да веры.
Я сёння з раніцы прыпамінаў такую гісторыю са свайго жыцця. Мяне пасля рукапалажэння служыў адной з парафій, і ксёндз біскуп паклікаў да сябе. Я ўжо ведаў, што ксёндз біскуп скіруе мяне на далейшую вучобу. Праўда, не ведаў, куды, на які факультэт. Давольны, радасны прыехаў. Ксёндз біскуп кажа: ну, пойдзеш далей вучыцца, у мяне усмешка да вушэй. Кажа: будзеш вывучаць філасофію. Што я буду вывучаць? Філасофію. Думаю, божа ж ты мой боже, куда, чаго, якую? Як успомніў тую філасофію з семінаріі, мне аж паблагела там. Ну, але біскуп сказаў: будзеш вывучаць, буду вывучаць, паеду. Ну і потым яшчэ мы па дарозе з адным калегай маім вярталіся, заехалі таксама на плебанію да аднаго святара, старэйшага такога. Ён паглядзеў, сказаў так: ну, эта философия убьет в тебе веру. Думаю, яшчэ лепей. Прыехалі. Але навошта я гэта ўсё ўспамінаю, мае дарагія? Насамрэч гэта не так. Я не згаджуся з гэтым святаром, таму што можа якоесьці такое павярхоўнае падэйсце, падход, ён можа чалавеку рабіць такое ўражанне, што я патрафлю, я магу, я сам, я разумнейшы. Але не. Калі чалавек пачынае ўсё ж такі задумвацца над пытаннямі гэтага жыцця, рана ці позна ён становіцца перад такой безраднасцю. Безраднасцю шматлікіх пытанняў, шматлікіх адказаў, якіх мы не маем на пытанні, якія ёсць у сённяшнім свеце. І тут займае месца пакора. Пакора, у якой чалавек павінен давяраць камусьці, альбо якомусьці лёсу, альбо верыць у светлую будучыню, у якой мы ўсё спазнаем, даведаемся і будзем ведаць усё, альбо ўсё ж такі давяраць Богу. Таму, мае дарагія, няхай сённяшняя малітва і сённяшні заступнік дня святы Бернард дапаможа нам менавіта адкрыць у сабе гэтую магчымасць прыняцця Божай мудрасці. Няхай дазволіць менавіта зразумець, на чым палягае гэтая Божая мудрасць. Няхай дазволіць нам таксама палюбіць, як гаворыць сённяшняе чытанне, менавіта закон, назовем это наказ Божы, які насамрэч з'яўляецца не абмежаваннем нашага жыцця, а з'яўляецца менавіта нашаю дапамогаю, тым, што нас накіроўвае, вядзе, тым, што нас на гэтым шляху да неба ахоўвае. Амен. Сабраныя ў імя Езуса Хрыста на эўхарыстычнай гасціне просім Айца, які ёсць у небе. Молімся за касцёл, каб яго пастыры пра святое жыццё плённа рэалізоўвалі сваё пакліканне. Цябе просім. Молімся за ўвесь свет, каб ён дачакаўся жыцця у спакоі і шчыльнага ўзаемадзеяння народаў. Цябе просім. Молімся за краіны Еўропы, каб яны збераглі духоўную і культурную спадчыну сваіх продкаў. Цябе просім. Молімся за бенедыктынскія ордэны, каб сваімі малітвамі і працай яны падтрымлівалі касцёл у яго збаўчай місіі. Цябе просім. Молімся за спадарыню Ганну, якая святкуе сёння свой дзень нараджэння. Просім о патрэбныя ласкі, Божае бласлаўленне у яе жыцці і служэнню касцёлу. Няхай Бог адорыць яе тымі неабходнымі дарамі, якія дапамогуць ей адбыць свой пілігрымі шлях, цешыцца Божаю дапамогаю і здабываць мэту нашага жыцця, нашага імкнення, менавіта святасць. Цябе просім. Молімся ў інтэнцыі сённяшняй святой імшы за памерлага Яна Ластоўска ў 6-ю гадавіну смерці, каб добры Бог дазволіў яму цешыцца хвалою збаўленых у нябесным валадарстве. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за нас тут сабраных, каб узмоцненыя малітвамі святых мы імкнуліся да святасці.
Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Боже, Ты спрадвеку освячаеш свой касцёл, выслухай нашыя пакорныя малітвы і дай нам святых праваднікоў праз Хрыста, Пана нашага. Амен. Наши дары прими, о Боже, что складаем на алтарь Тебе. С верой и надеей, Пане, просим, а дары любовью хай душа Тобой живе. Дай познать нам волю Твою, Пане,